Уладзімір Пуцін з ягонаю канстытуцыйнай рэформай абмаляваў адзін з магчымых шляхоў захавання ўлады пасля 24 года. Правалілася меркаванне, што ягоным палітычным манеўрам было прэзідэнцтва ў саюзнай дзяржаве. Ці гэта азначае, што Крэмль адмовіцца ад спробы паглынуць Беларусь, высвятляла Юлія Тельпук. Разыгрывается спектакль. Сыходь. Досыць. Путин мае сысці. Але по всем, видать, вырашыў застаться. Мы все, конечно, все понимаем, и Путин давно уже дал понять, что он навсегда, но вот с такой наглостью и так откровенно он, пожалуй, об этом говорит в первый раз. Пасля дазволу Канстытуцыйнага суда Путин прапануе вынесці на усерасейскае галасаванне нечаканую для насельніцтва папраўку ў уголовный закон. Снять ограничения для любого человека, для любого гражданина, включая действующего президента, и разрешить в будущем участвовать в выборах. Естественно, в ходе открытых и конкурентных выборов. Ну и, разумеется, только в случае, если граждане поддержат такое предложение и такую поправку. Скажут «да». Днем поздней новый проект Конституции выставили на голосование у Держдуме. За 383, против нет. Закон одобрен. Александр Лукашенко гэтага дня выдохнул. На працягу апошняга, прысвечанага паглыбленай інтэграцыі ў саюзную дзяржаву года, была папулярная экспертная думка, што застацца ва ўладзе пасля 2024 года Путин плануе, адчоліўшы гэтую самую саюзную дзяржаву. Гэты план адмяняецца ў якасці сродка працягнення Пуціна ўлады пасля 2024 года. Але ён не знікае ўвогуле. І, дарэчы кажучы, вось учорашнія перамовы прэм'ера Румаса і Мішустіна гэта пацвярджаюць. Прэм'ер Беларусі на першай сустрэчы з новым расійскім калегам прасоўваў інтэграцыю ў саюз 5 дзяржаваў, еўразійскую эканамічную прастору. Чаму? Выкарыстоўваць магчымасці той самай еўразійскай інтэграцыі гэта, у прынцыпе, болей перспектыўна, чым у двойцы. У двойцы Расія адразу бярэ за гарляк, а тут усё ж такі 5 краін сябраў можна неяк манеўраваць у большай ступені. І Мясніковіч, там, беларускі вылучэнец. Гэта разумеюць і ў Маскве, таму медыі і сацыяльныя сеткі адрэагавалі адразу ж. Відаць, Беларусь вырашыла дэманстратыўна адвесці ўвагу з інтэграцыі ў межах саюзнай дзяржавы. Михаил Мишустин промовил об необходимости вернуться до незавершенной интеграции у союз двоих краинов. Румас намекнул, что ситуация выглядает по-старому. Найперш трэба вырашыць з коштамі на нафту для Беларусі. З льготамі на расійскую сыравіну у Сінявокай не атрымалася. Да таго ж у медыі трапіла інфармацыя пра існаванне 31-й дарожнай мапы, якая фактычна пазбавіць меншую краіну суверэнітэту. Лукашенко замарозіў інтэграцыю, якую пачалі называць шляхам Крамля да анексіі Беларусі. Давялося хутка шукаць альтэрнатыўных пастаўляльнікаў для замежнай ад нафтаэканомікі. Але тут пытанне ўпіраецца ў дзве рэчы. Па-першае, трэба рабіць рэформы, каб дыверсіфікавацца па-сапраўднаму. Лукашенко баіцца рабіць рэформы. І па-другое, ёсць чырвоныя рысы. Рэзкіх рухаў таксама не варта рабіць. І тут я не згодны з некаторымі апазіцыйнымі радыкаламі, таму што нельга злаваць гэта рускага мядзведзя, бо ён можа чаплянуць лапай вельмі балюча. Гандаль бакоў працягваецца. Для Беларусі гэта адна з прыярытэтных тэмаў, бо усцяж ад Расіі, якая з'яўляецца нашым асноўным рынкам, а дагэтуль і крэдыторам залежыць дабрабыт беларусаў. Для Расіі пытанне цеснай интеграции у третьем десятку проблемов. Россия заинтересована, чтобы между Польшей и Россией, между НАТО и Россией было более-менее такое вот пространство государственное, контролируемое, управляемое. Россия не заинтересована в каких-то там катаклизмах, какой-то экономической катастрофе. В общем-то. То есть Россия не устраивает то, что государство постепенно превращается антироссийским. Она повторяет украинский трек. Вот это Россию не устраивает, и это вызывает озабоченность. Гэтак з вышыні крамлёўскай зоркі выглядае госцева сустрэча ў Лукашэнкі з высокімі палітыкамі краінаў захаду у пошуках паліва для ратавання айчыннай эканомікі. Бо рэзерваў на перасіджванне крызісу Менск не мае ў адрозненне ад Масквы, якая можа сабе дазволіць гуляць у доўгую. Мы в этом сами заинтересованы. Побач з Беларуссю у Польшчы пачаліся міжнародныя вайсковыя вучэнні абаронцы Еўропы 2020. У манеўрах возьмуць удзел да 37 тысяч вайскоўцаў з 17 дзяржаваў, у тым ліку з Грузіі. Камандуюць Злучаныя Штаты і перакідваюць каля 20 тысяч жаўнераў праз Атлантычны акіян. Да чаго рыхтуецца Амерыка з партнёрамі? Мой гость – профессор Павел Коваль,
экс-наместник министра замежных справаў Польшчы. Добрый вечер. Добрый вечер. Павле. Занім прыйдзем до тых цвічень, Перад тым, як мы паразмаўляем пра вучэнні і рэакцыі на іх расійскіх медыа, я хацеў запытаць, як вы ацэньваеце тое, што Владимир Путін ануляваў, абнуліў свае прэзідэнцтва, і праблема з працягам ягонага кіравання ў Расіі не існуе. Гэта толькі фармальная справа. Ці Ён не патрабуе ўжо інкарпорацыі Беларусі ў саюзнай дзяржаве з Расіяй. Нема такога напружання, ціску часу, якое дамінавала ў палітыцы Пуціна. Падавалася, што ён шукае нейкага рашэння, або палітычнага, альбо фармальнага, і ён знайшоў гэта рашэнне. Ён не будзе цяпер так спешацца ўжо. Я ўпэўнены, што ў сэнсе стратэгічным, у доўгатэрміновым тэма застаецца, а нават яшчэ больш актуальнай робіцца тэма Беларусі. Калі Пуцін думае пра тое, як застацца ў гісторыі, як пра гэта думаюць усе аўтарытарныя уладары, ці паставяць яму помнікі, і за што паставіць помнікі? Напрыклад, помнік за Крым могуць паставіць. Так, акрамя Крыму ён бы хацеў зрабіць яшчэ адну рэч. Ён шмат разоў розным чынам, розныя палітыкі расійскія і нацыяналісты расійскія шмат разоў казалі пра вяртанне адзінства Украіны, Расіі і Беларусі. І ў гэтым праекце Беларусь абавязковая. Апошнімі гадамі гэта не ўдалося з увагі на супраціў Лукашэнкі, а яшчэ, можа быць, з-за падзеяў ва Ўкраіне. На маю думку, таму што Пуцін працягвае сваё прэзідэнцтва без ліміту. Ён будзе кіраваць. В сувязі з гэтым ягонай праграмай будзе палітычнай ягонай праграмай далейшая, можа, аднова памкненне таго, каб моцна злавіць Украіну і Беларусь. Пане міністре, в Польсce офіцыйна... Спадару міністра, у Польшчы афіцыйна пачаліся міжнародныя вучэнні абаронцы Еўропы пад камандаваннем амерыканцаў. Як вы лічыце, ці гэтыя найбольшыя за апошні 25 год вайсковыя вучэнні ў нашай частцы Еўропы тут? Яны дапамогуць Лукашэнцы абараніць незалежнасць Беларусі, ці ўтрымаць сваю ўладу, ці не? Ці яны хутчэй яму перашкодзяць? Чаму я пытаюсь пра гэта? Шмат гадоў Лукашенка прадаваў Крамлю пагрозу НАТО. Вось я абараняю Маскву ад НАТО, так што плаціце мне датацыі. Я думаю, што Лукашенка не думае пра тое, што ён 2-3 гады таму казаў нешта іначай. Ён розныя рэчы казаў пра НАТО. Апошнім часам ён казаў нават, што НАТО можа абараняць Беларусь. Я большую увагу бы скіраваў на брытанска-беларускую вайсковую супрацу. Хтосьці скажа, што мала гэтых жаўнераў было, але гэтая супраца ёсць. І гэта доказ даверу. Брытанскія афіцэры прыязджаюць у Беларусь, іх упускаюць у Беларусь, яны трэніруюцца разам з беларускімі вайскоўцамі. Акрамя таго, гэтыя вялікія вучэнні. Абаронцы Еўропы павінны былі быць большымі вучэннямі, але каронавірус паўплываў на зменшэнне памеру вучэнняў. Гэтыя вучэнні паказваюць, што натаўскія дзяржавы здольныя супрацоўнічаць. Хаця это не фармальна. Фармальна гэта не натаўскія вучэнні, это вучэнні амерыканскія з партнёрамі па НАТО. І гэта месседж, пасланне для тых дзяржаваў, якія межуюць, якія на межы паўночна-атлантычнага пакту, для Польшчы, для іншых дзяржаваў, аб тым, што Злучаныя Штаты і союзнікі ведаюць, як будуць іх бараніць. Тут вучацца і амерыканцы, і немцы, і балтыйскія дзяржавы. Ёсць вялікае заангажаванне вайсковае і палітычнае Злучаных Штатаў. Злучаныя Штаты шмат дзе адмаўляюцца ад свайго ўдзелу, ад удзелу свайго войска. Тут наадварот, яны высылаюць вялікі вайсковы кантынгент на доўгатэрміновыя вучэнні. Гэты палітычны сігнал вельмі моцны, і яго разумеюць у Расіі. Канешне, гэта не пагроза для Расіі. В сэнсе уладаў на Крэмлі. Гэта не пагроза для уладаў на Крэмлі. Канешне, улады будуць казаць, што гэта супраць Расіі, але гэта дэманстрацыя грамадствам дзяржаваў НАТО, што НАТО захоўвае вайсковую здольнасць добра зарганізаваць сумесныя дзеянні, бо НАТО не мае супольнай арміі, а
делегації з кожних арміяў тренируюцца разам. Ну, мимо тоже та лічба є показчик. Лічба вельмі вялікая, 37 тысяч жаўнераў разам, і ў гэтым 20 тысяч амерыканцаў, але Пентагон уже заявіў, што з увагі на коронавірус зменшыць колькасць сваіх жаўнераў. У параўнанні з тым, што Расія мае тут, на ўсходнім фланзе НАТО, маштаб меншы, натаўскія сілы меншыя, чым расійскія. Вы узгадалі пра сігнал для Расіі. Расія рэагуе, і расійскія медыа рэагуюць. Беларусь амаль што не рэагуе, таму што Лукашенко разумее, што гэта не пагроза, не стратэгічная пагроза для Беларусі. Расія рэагуе. Была цікавая публікацыя некалькі дзён таму на партале Еўразія Эксперт, дзе заявіў беларускі эксперт палкоўнік Ціханскі, заявіў, што падчас вучэнняў, гаворка ідзе пра розныя вучэнні, пра анаконда ці удар шабляй, падчас вучэнняў апрацоўваюць сцэнарый здабыцця Калінінграду і сталіцы Беларусі Менску. То бок, у вайсковых вучэннях НАТО бярэ ў прыцэл Беларусь адкрыта. І другая думка, Пентагон аб'ектыўна патрабуе разграміць беларускую дзяржаву, што амерыканскія вайскоўцы і плануюць у сваіх сцэнарах. Ці вы верыце ў гэта, ці гэта праўда? Ці ёсць праўда ў такімі... У што? У тое, што Пентагон хоча разграміць беларускую дзяржаву і што гэта амерыканскія вайскоўцы плануюць. Гэта гучыць як нейкі абсурд. Адкуль такая думка, чаму некаторыя расійскія шавіністычныя медыа пра гэта пішуць? Гэта элемент нейкай інфармацыйнай гульні. Мы ведаем, якую ролю цяпер важную грае дэмабілізацыя. Для Расіі вялікая праблема ў тым, што Лукашенко можа надалей мабілізаваць беларускае грамадства. Мы памятаем, што Лукашенко раней казаў пра НАТО, а цяпер ён цёпла гаворыць пра НАТО. Так, і ў гэта беларусы вераць. Яны вераць у цёплае выказванне Лукашэнкі пра НАТО, тыя людзі, которые ему вераць. Таму, натуральна, што расійскія медыа прабуюць укінуць думку, што ў гэтым ёсць пэўная нешчырасць, ёсць нейкая падвойная гульня. Гэта працяг старой гульні расійскай дэзавуаваць НАТО і Захаду, а цяпер новы элемент гэта расійскай гульні дэзавуаваць шчырасць Лукашэнкі. Яго паказваюць як здрадніка, які аддае ў рукі НАТО лёс Беларусі, у якім у гэтым сцэнары НАТО знішчыць Беларусь. Гэта глупства. На гэта трэба глядзець як на элемент пэўнай гульні, якая ідзе ў інфармацыйнай сферы. У апошнім месяцы мы назіраем вельмі інтэнсіўнае паляпшэнне і інтэнсіўны абмен візітаў паміж Менскам і Вашынгтонам, паміж Беларусі і ЗША. Менск наведаў Майк Помпео у Мюнхене, потым ён заявіў, што Злучаныя Штаты ў рэгіёне Трохмор'я плануюць заінвеставаць $1 мільярд у інфраструктуру. Лукашенко ўжо ухапіўся за гэтыя словы в сувязі з дыверсіфікацыяй паставак нафты. Польша таксама грае тут далёка не апошнюю ролю, калі гаворка ідзе пра дыверсіфікацыю нафты. Восьмае пытанне. Ці вы верыце ў тое, што намеры Лукашэнкі, што тычыцца паляпшэння дачынення з Захадам, яны шчырыя ці не? Трэба весці палітычную гульню, нават тады, калі вядома, што настрой Лукашэнкі зменны. Лукашенко апошнімі гадамі шмат разоў мяняў сваё дачыненне, што тычыцца супрацы з Еўразвязам ці НАТО. Сёння галоўная дзяржава, якая бярэ на сябе цяжар супрацы з уладамі Беларусі, з'яўляецца Злучаныя Штаты. Гэта пытанне доўгатэрміновае, гэта не гаворка пра месяц. Частыя візіты віцэ-міністраў замежных справаў Беларусі Краўчэнкі ў Вашынгтон. Добрыя кантакты з адміністрацыяй, вяртаюцца дыпламатычныя кантакты, візіт Майка Помпео, і шмат было дыпламатычных кантактаў. І гэта спроба ўтрымаць уплыву Захаду на уладу Лукашэнкі. Я думаю, што все разумеюць і усведамляюць, што Лукашенко не кантралюе сітуацыю на 100% у Беларусі. Расейцы у значнай меры кантралююць сітуацыю ў Беларусі. Кремль кантралюе. Я б глядзеў на гэта разам. Брытанскі удзел вайсковы ў Беларусі, палітычныя заангажаванні ЗША ў Беларусі — гэта акт, які павінен зрабіць немагчымае простае далучэнне Беларусі да Расіі на умовах Пуціна.
пад конец chciałem запытаць właśnie o tych Я хацеў невялікіх, запытаць але пра гэты невялікія, але небывалыя ў гісторыі Беларусі Беларусі вайсковых вучэнняў каманда з брытанскіх з беларускімі жаўнерамі, з беларускімі спецназаўцамі, з міратворчай роты. беларускіх. Чаму акурат Вялікая Брытанія грае такую ролю ў Беларусі, такога тарану ці хутчэй лакаматыву, які ўваходзіць туды на тэрыторыю саюзнай дзяржавы? Я ўжо не кажу пра тое, што Беларусь мае абарончыя дамовы ў сферы бяспекі ЗША. Чаму не Францыя, чаму не Нямецчына, чаму не польскія жаўнеры? Можа лепей нават, што гэта не польскія жаўнеры, бо расійская прапаганда мела больше аргументаў, што Польшча ўмешваецца ў справы Беларусі. А калі Великабрытанія удзельнічае, то гэта не так лёгка і крытыкаваць. Давайте памятаць пра тое, што Великабрытанія мае вельмі скептычны падыход да расійскай палітыкі пасля падзеяў, звязаных з атручваннем брытанскага грамадзяніна ў Лондоне. Другая справа — гэта брытанская традыцыя не дапусціць занадта моцнага распаўсюду расійскага ўплыву ў цэнтральнай Еўропе. Мяне не здзіўляе, што гэта Вялікая Брытанія. Я лічу, што гэта добра. Гэта дэманстрацыя даверу. Ёсць нейкі ўзровень даверу, ён раней быў небачны. Гэта давер паміж брытанцамі і Беларусю. Гэта дазваляе запрасіць афіцэраў, вайскоўцаў, каб разам трэніравацца і каб яны нешта там убачылі. Пазнаёміцца нават. Гэта не вельмі простыя справы, не вельмі частыя справы ў дачыненнях вайсковых. Гэта трэба цэніць.